У военные часы атрымаць хоць адзіную вестку з фронту дапамагала паштовая сувязь. Яна з'яўлялася злучным звяном паміж салдатамі і іх роднымі. Цяпер пошта выконвае не менш важную функцію, а яе магчымасці пашырыліся ў разы. Да 75-годдзя вызвалення краіны па матэрыялам Беларускага дзяржаўнага музея Вялікай Айчыннай вайны Белпошта падрыхтавала маркіраваныя канверты тыражом 30 000 экземпляраў і выпусціла блок марак 20-тысячным тыражом. Спецыяльнае гашэнне марак адбылося роўна за месяц да свята 9 мая во всех областных центрах краины. Хочется сказать спасибо руководству РУП Белпочта, нашей руководству областной почты за то, что они, так сказать, оказывают тоже посильную не помощь, а участие вот в работе по сохранению памяти тех грозовых минувших лет. И гашение вот этого памятного конверта, марки, это, так сказать, вклад в это общее наше дело, сохранение памяти. На мерапрыемстве галоўныя госці ветэраны. З надыходзячым святам іх павіншавала юнае пакаленне, тыя, хто не бачыў вайну сваімі вачыма, але памятае подзвіг сваіх прадзедаў. Много значит для всего народа, и не только Брестской области и города Бреста, а всей Белоруссии. А сейчас я молодежи желаю, чтобы они прекрасно учились, и здоровья им, и счастья в этой жизни. Мерапрыемство прайшло ў адноўленым 20-м паштовым аддзяленні горада. Ведь почта была основным связующим звеном между фронтом и родными, и близкими. И как тогда почтовики также вложили большой и весомый вклад, в том числе в победу. И мы сегодня не можем стоять в стороне от этого мероприятия. Сёння ж брэсцкі філіял Белпошты даў і старт акцыі «Беларусь памятае». За месяц да свята перамогі прадпрыемства будзе збіраць інфармацыю аб родных сваіх супрацоўнікаў, удзельніках вайны, а таксама іх фотаздымкі, каб з іх партрэтамі потым прайсці ў калоне на дзень перамогі ў Брэсцкую крэпасць. Тацяна Ігнатавец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».